Стоп! Табе што, больш няма чаго рабіць у такім вялікім горадзе, дзе штодня стыхія здзіўляе нас сваімі цудамі. У гэтым выданні будзем назіраць за вадою, зямлёю, паветрам і агнём. У гэтым выданні мы пакажам, як трэба бавіць час у сталіцы. У Менску амаль кожныя выходныя праходзяць цікавыя імпрэзы. Сёння мы паўдзельнічаем у першым менскім фестывалі агню. Нічога падобнага дагэтуль ва ўсёй Беларусі не праходзіла. У межах фестивалю огню у день отбывался фест молодевой культуры. Когда мы готовили это мероприятие, мы искали не только фарщиков. По ходу набора коллективов мы обнаружили для себя очень много, на самом деле, талантливой молодежи. И делать акцент сегодня только на театрах огня мы посчитали не совсем правильным. На стадионе «Трактор» можно было убачить акторов разнастайных театров и зусім не сціплых белорусских прыгажунь. Послухать спевы рок-гуртоў и почуть крики экстремалов. Я лічу, што самую цікавую падзею фестывалю моладзевай культуры можна лічыць першай у гісторыі Беларусі дазволенае шоу роуп-джампінгу. Увесь экстрым і ашаламленне, якое вы зараз убачыце, будзе адбывацца абсалютна легальна. Скочыць з вяроўкаю з вышыні 50 метраў ахвочых было шмат. Што ж, паспрабую і я. Ужо становіцца вельмі жудасна. Я боюсь. Не бойся, подходи, ты пристрахована. Думай, будешь или нет? Это опасно, да, это опасно. Но, тем не менее, мы обеспечиваем вам достаточный процент безопасности или выживаемости. Да мяне прыйшло адчуванне, што гэта не мой від спорту. Может, оператор прыгнет? Саша! Иди сюда. Саша, вызволяй мне. Дай мне камеру, Саша. Страховку держим. Я буду оператором. Саша будет спробовать. Адреналин у полете. Катя, смотри, хотя бы иногда видоискатель. Так и поменялись ролями. Саша, что ты отчуваешь зараз? Я зараз нічого не відчуваю. Зараз я адчую свободное падение. Готов? Готовы. Отлично! Это просто охренительно. Невероятно. Сегодня, в этот знаменательный для всей Беларуси, всего роуп-джамперского сообщества день, впервые удалось организовать прыжки с веревками. Прыжки на веревках, согласованные с МЧСом, с горосполкомом, со всеми необходимыми инстанциями. То есть это все абсолютно законно. Милиция может ходить вокруг, и все хорошо, все друзья, все отлично. Вот. Да, вот очередной человек прыгнул сверху, видите, радости нет предела. Самое крутое — это как у Высоцкого, там вершины, на которых еще не бывал. То есть покорять такие объекты, делать такое, что еще не делал до тебя никто. Это самый большой кайф от этого испытываешь.
Ну и, соответственно, это, конечно, интереснее всего и опасней. З надыходам вечара назіральнікаў становіцца ўсё больш і больш. Людзі чакаюць сапраўднага шоу. Сёння мы паўдзельнічаем у грандыёзнай падзеі – Менскім фэсце агню. Зоркі агністага мастацтва Расіі, Беларусі, Украіны да Літвы ўжо рыхтуюцца да піратэхнічнага шоу. Хутка вы убачыце тое, чаго не чакаеце. Першы ў свеце агністы фэст адбыўся ў Нямецчыне. Цягам 15 гадоў гэтая краіна штогод збірае дзесяткі тысяч турыстаў і гасцей. Першая краіна СНД, якая пачала праводзіць фестывалі агню, была Украіна. Затым гэта ідэя загарэлася Расія і нарэшце Беларусь. Цяпер на сцэне выступае сярэднявечны вулічны тэатр «Дэгрыза». Гэта нашыя беларускія акторы. Але іхнія пастаноўкі вы хутчэй зможаце пабачыць дзесьці пад Лонданам або Парыжам. Перформанс пад назваю «Алхімік» асабліва папулярны ў еўрапейцаў. Сюжэт гэтай дзеі родам з 18 стагоддзя, а дакладней з балады «Лясны цар» Йохана Гёте. Здзівіў сваёй мужнасцю гурт «Літфаер» з Вільні. Літоўскія дзяўчаты ў дынамічным танцы апаноўвалі самую таямнічую стыхію. У танцы акторкі выкарыстоўвалі розны інвентар. Самая распаўсюджаная простая прылада называецца поі. Упершыню з'явілася яна ў Новай Зеландыі. Абарыгены выкарыстоўвалі поі, каб праганяць злых духаў. Издавна огонь считался каким-то символом, может быть, жизни. И, в принципе, может, еще поэтому нам очень нравится упрощать этот символ. Наста паспрабавала навучыць мяне круціць поі. Але хутка поі з маіх рук дзяўчына забрала. Кажа, для пачаткоўца хопіць. Тое, што адбывалася далей, можна лічыць сапраўдным дзівам для Менску. Неба ў простым сэнсе слова узарвалі украінскія акторы фаер-шоу. Калі спадабалася, можаце планаваць падарожжа на Менскі фэст агню наступным летам. Арганізатары паспрабуюць зарабіць агнявыя шоу штогадовую традыцыяй. Далей у праграме. Знаёмімся з людзьмі мора і разгадваем таямніцы мястэчка Прылукі. Штогод сталіца аднаўляецца. З'яўляюцца новыя будынкі, разам з імі і новыя віды адпачынку. Гэтую зімою ў Менску адкрыліся ажно 2 дельфінарыі. Першы на тэрыторыі Менскага заапарку, што на Ташкенскай вуліцы. Другі – геленджыкскі дельфінарый у Фрунзенскім раёне. Менавіта туды мы цяпер і едзем. Хто б мог падумаць, што такая дзіўная наземная канструкцыя месціць у сабе сапраўдны падводны свет. Кажуць, што ўзімку, калі дельфінарый толькі з'явіўся, квіткі трэба было замаўляць за некалькі тыдняў да шоу. Да лета, як бачыце, ажыятаж не зменшыўся. Але цяпер усё ж такі ёсць магчымасць набыць квіток перад выступам. Праўда, будзе ён самы дарагі. Мне асабліва спадабаліся бялухі. Гэта арктычныя дельфіны, таму і белыя пад колер лёду. Кажуць, яны менш рухавыя ў параўнанні з дельфінамі-афалінамі. Але ў дельфінарыі вы пабачыце, як яны могуць скакаць пад рог. Жыве ў дельфінарыі і морж-пуфік. Важыць ён палову тонны. Пасля шоу наступаюць шчаслівыя хвіліны для тых, хто жадае пазнаёміцца з акторамі бліжэй. Пакуль дазволена толькі фатаграфавацца з дельфінамі.
Найменше здимок можете зробити і на свій фотоапарат. Дельфинов называют людьми моря в основном из-за сходства с человеком, потому что начнем с того, что состав крови практически идентичен человеческой. Строение внутренних органов тоже идентично. Они дышат воздухом, они рождают живых детенышей, то есть они живородящие, вскармливают молоком, практически как мы. Только вид другой у них, вот и все. Вблизи так первый раз увидела, конечно, поэтому очень была потрясена, очень приятно было послушать и пение, посмотреть вальсы, посмотреть танго. У былым Советскім Союзе праводзіліся даследаванні дельфінаў. Быў гэты працэс адным з самых засакрэчаных, у першую чаргу таму, што з імі працавалі ваенныя, наравілі прыстасаваць да разведак і дыверсіяў. Волны ультразвука, которые издает дельфин, постоянно, они издают его без остановки. Да, то есть под водой мы не слышим, а под водой там постоянно какие-то писки, трески. Да, и за счет этого ультразвука как бы клетки злокачественные просто уничтожают. Очень много случаев было, когда дельфины лечили даже вплоть до ДЦП. Шок, да, у человека, который общается с дельфином. Большое животное рядом, и плюс которое еще никакой агрессии, а наоборот лоснится, да, чтобы его погладили, почесали. Эмоции перемешиваются, это тоже очень хорошо влияет на организм, на здоровье человека. Такое адчуванне неверагоднае. І хто гэта яна ці ён? Это девочка. Як завуць яе? Васса. Васса. Дзяўчынку завуць Васса. Мы ўжо збіраліся ад'язджаць на пошукі гістарычных дзівосаў. І тут пачулі. І цяпер мы ўпэўненыя, нават калі вы дарослы і сур'ёзны чалавек, дельфіны знойдуць, як вас здзівіць. У Беларусі шмат цікавых гістарычных месцаў, але перад кожным выданнем нам даводзіцца добра папрацаваць, каб знайсці для вас штосьці загадкавае і таямнічае. Накіроўваемся ў мястэчка Прылукі. Трэба ехаць па Менскай кальцавой дарозе да з'езду на Слуцк. Хутка пабачыце кірунак на Прылукі. Праязджаем яшчэ 8 кіламетраў вясковымі дарогамі, і мы на месцы. Звязана з мястэчкам Прылукі немало таямнічых легендаў і гісторый. Кажуць, тут жывуць прывіды. Разабрацца ў тым, што адбываецца ў Прылуках насамрэч, нам дапаможа даследчыца мясцовага маёнтку і гісторыі роду Чапскіх. А зараз мы знаходзімся ў Доме народнай творчасці. Тут вы можете пабачыць гістарычную выставу «Прылукі-празвякі», якую зрабілі сябры краязнаўчага аб'яднання «Прылукская спадчына». А гэта Інеса Трафімаўна. Знаёмцеся, калі ласка. Ці дапаможаце нам разабрацца ў гісторыі гэтага месца? Конечно же, помогу. Мы находимся на центральной аллее нашего парка, Липовой аллее. Она создана, я думаю, что в середине 18-го, в конце 18 века, когда было модно это очень. Хозяева Прилук, которые были в то время, это Ашторпы, потом Горваты, они очень любили устраивать различные празднества. На этой аллее собирался народ, и тут выставляли, например, 12 оленей с золочеными рогами, там 52 бочки пива, и по числу дней в году кубки такие выставляли, было много угощения. Ну и это было вот особенностью такой прилуцкой усадьбы. И до сих пор эта аллея сохранилась. Если по ней пройти, то мы отсчитаем ровно 365 шагов, как число дней в году. Прилуцкая сядзіба лічылася аазісам багемы. Тут збіраліся літаратары, мастакі, музыкі ды артысты.
Бывал тут Чеслав Манюшка с сыном Станиславом, будущим знакомитым композитором. Двойчы гостевал мастак Наполеон Орда. Вось і ягоны пейзаж. Сюды наведваўся і Міхал Клеафас Агінскі, аўтар знакамітага паланезу. Калісьці Прылукі належалі ягонаму дзядзьку. Кажуць, што Прылукі сядзіба са шчаслівым лёсам. Што адбываецца з большасцю старадаўніх беларускіх маёнткаў, распавядаць, думаю, няма патрэбы. А Прылукам пашанцавала не адзін раз. В 1500 там каком-нибудь 60-м, 1580 году здесь был построен православный монастырь. И создала этот православный монастырь это Анна Агинская. Просуществовал он целых 100 лет. Вот здесь, вот где мы сейчас стоим, монахи молились целых 100 лет. Был мужской монастырь. И мы считаем, что моление их 100-летнее отразилось потом на Прилуках, что Прилуки, которые несколько раз дворец горел, несколько раз с ним случались разные такие истории не очень хорошие, он все время восстанавливался и живет до сих пор. Ёсць і другая версія. Некаторыя даследнікі ўпэўненыя, што Прылукі жывуць дагэтуль дзякуючы жанчынам. Дамы з рознымі лёсамі, ды з розных стагоддзяў станавіліся анёламі-захавальніцамі сядзібы. Менялись фамилии хозяев усадьбы. Но когда начали это дело изучать, мы поняли, что это все передавалось по женской линии, что это, в общем-то, можно сказать, одни и те же хозяева. Например, сначала Агинские, потом Стыткевичи по женской линии, потом Ивановские, потом Ашторпы, потом Горваты. Все вот женщины выходили, девушки, замуж за этих молодых людей. И потом только вот эта линия прервалась, когда у Атона Горвата и Людвики Ашторп не было детей, и он продал эту усадьбу графьям Чапским. У 1868 годзе ў маёнтку адбыўся пажар, у выніку якога палац згарэў амаль цалкам. Але гэта не перашкодзіла Мерыку Чапскаму выкупіць маёнтак. Граф узвёў на месцы спаленага дому палац у неагатычным стылі. Недалёка ад палацу вы зможаце пабачыць і другія забудовы. Хлебны свіран, дом для працоўных і бровар. Кажуць, за адзін год у гэтай піваварні выраблялі 50-60 тысяч літраў піва. Цяпер у маёнтку месяца Беларускі навукова-даследчы інстытут аховы раслінаў, які падтрымлівае палац у добрым стане. Усё добрае хутка заканчваецца. Гэта пра нашу праграму. Зараз мы мусім ад'язджаць на пошукі новых дзівосаў, каб роўна праз тыдзень пазнаёміць вас з новымі турыстычнымі маршрутамі. Бывайце!